Прывітанне, сябры. Я Алесь Емельянов Шилович і трошки вам пачытаю сваіх вершаў. Першы верш называецца «Перанос». Даруйте, я з паперкі, бо не так часто выступаю і не могу запомніць свае тэксты, асабліва верлібры. Перанос. Што рабіць з чорнай дзіркаю часу, што нядаўна адкрылася? Жыццё перанеслася на неазначаны тэрмін. Адчуванне горшае за думкі ў галаве смяротніка. Той, бо прынамсі ведае, чаго чакаць. Вырашыў зрабіць тое, чаго даўно не рабіў. Палез па асадку, адшукаў паперу. Часу ж хапае, каб напісаць не толькі вершык, а нават раман у вершах. Штосьці няўцямна мармыча гадзіннік. Гудзе вентыляцыя. Едуць машыны, экскаватар капае яміну. Будуецца мост. Сяджу нешта крэмзаю, сёрбаю з рыльца бяздонныя пляшкі, пазіраю на чорную дзірку часу ў акне. Чалавек. Чалавек загорнуты ў дыван. Напэўна, і не чалавек, а толькі цела, што ляжала пасярод шматпавярховак звычайнага двара на ўскраіне сталіцы. Аператыўнікі аператыўна рэагавалі, пісалі пратакол, стаялі моўчкі каля цела ў дыване. Мароз, напэўна, быў, які звычайна ў студзені бывае, але ж яму пад дываном не знопка, яму бадай усё адно, ці ранак на дварэ, ці поўдзень. Ён спруцянеў гадзін таму мо 20, мо і болей. Мы абмінулі тое, што было загорнута ў дыван, і рушылі далей. Не тое, каб мы часта сустракалі цела ў дыване, але нам дужа бракавала часу. Усе спяшаліся на працу. Ды і холодна было. Паэтычная кухня. «Памый, калі ласка, посуд», кажа жонка паэту. Я думаў скончыць вершык. Ды гэта на пару хвілін. А як жа ж вершык? Я зранку да вечара, як катаржанка, на гэтай трыклятай кухні. Заварыць абед і падлогу памыць. Пакласці дзіця і памыць галаву. А сёння я напрала столькі бялізны, што хопіць на цэлае войска. Паглядзі, мае рукі шорсткі, нібы шмаргель. Памый посуд, кажу. Ды калі ты наогул штосьці рабіў? У лазенцы хутка абваліцца мыйніца, а зэдлік хістаецца так, што можна званітаваць, нібы ў гойданку на караблі. Памый жа нарэшце посуд. Апошняе папярэджанне. Добра, кажа паэт. Але ж ведай, ты забіла верш. Я ўсім скажу, моя жонка забіла верш. Цябе пакараюць, прылюдна, бо ты попусціла злачынства. Хаця, ведаеш, я пакараю табе іначай. Вазьму і напішу паэму пра тое, як моя жонка забіла верш. Паэт пайшоў пісаць паэму. Таго вечара паэзія не пацярпела. Паэт, ягоная жонка, таксама жывыя і здаровыя. І толькі няшчасны закінуты посуд. І па сёння плесняе ў мыйніцы. Гісторыя з часоў каранціну. Аднойчы я сядзеў у кабінеце і ледзь не пляваў у столь. Людзей было менш, чым пасля НГ. Я ўстаў і прайшоўся ад сцяны да сцяны. Потым вызірнуў за дзверы. На канапе сядзеў японец у акулярах. Не ўпэўнены, што японец ніколі не ўмеў адрозніваць усходніх людзей і масцы. Дык вось, ён зірнуў на мяне вачыма сіра і сіі. Маўляў, смела халера, на калідор без маскі. Я зачыніў дзверы і скалануўся, нібы бервяно, над якім ставіць доследы салдаты атраду 731. Засцярога. Яны кахаліся ў ардынатарскай на канапе, калі аддзяленне гуло ад храпу. Кахаліся ў апусцелай палаце, на рыплівай, выгоднай тахце ў інтэрнаце, у начной электрычцы на мулкай лаўцы, у адрыне і бацькоўскай хаце, у прылазніку, ў садзе, у аўсе і ў жыце, у зліву пад дрэвам і над на іспыце. І ўвесь час яна папярэджвала: калі ласка, засцерагайся, ніякага сексу без маски.
Ай похер. Ці знаў хто з вас браткі самага народнага беларускага святога з крымскімі каранямі? Яго завуць святы Похер, скарочана Ай похер. Ён ратуе беларусаў у самых непрадказальных сітуацыях. Варта толькі сказаць «Ай, похер!» і ўсё становіцца на свае месцы. Хутка цэны наверх папаўзуць. Ай, похер! У Беларусі выявілі коронавірус. Ай, похер! У крамах бракуе прадуктаў. Ай, похер! Заробак не плацяць паўгода. Ай, похер! Святы, якому не ставяць храмаў, не ўзносяць модлы. Сапраўдны, народны. Ай, похер! Прыпеўкі з часоў каранціну. Буржуй, ты не прыжжэш антракту. Ратунак наш, гарэлка, лазня, трактар. Ляцім у сауну, як у вырай, не зможа нас коронавірус. Гэй, бацька, не баішся абдрыстацца, калі падхопіш COVID-19? Не выбухне ніколі наш рэактар. Глыні з бутэлькі і гайда на трактар. Народ падзе ад пошасці і знямогі, але сустрэне свята перамогі. Хоць высадзі ты ў кожнай краме дзверы, на ўсіх не стане туалетныя паперы. Сядай на трактар, гэй, паехалі ў мястэчка. Там кажуць, у цане сягоння грэчка. Гэтая падборачка пісалася ў сакавіку, таму некаторыя падзеі ўжо адбыліся. Ну, але пакуль не спраўдзіліся мае прароцтвы, і дзякуй Богу. Дапатопнае. Час будаваць каўчэг надышоў. Ні са сталі, ні з дрэва, ні з гумы. Каўчэг з пачуццяў і словаў, такіх як розум, радасць, любоў. І неістотна, хто за стырном, і ці будзе ўсім пара. Галоўнае – розум, радасць, любоў. Час надышоў. Урок. Я не хадзіў у школу, яна прыходзіла да мяне. Як сказалі б цяпер хоумскулінг. Тады гаварылі інакш. Я не быў ні вашывым, ні даўнам, ні заразным. У дзіцячай наброўкі неўролаг выставіў іншы дыягназ. Не было ні званкоў, ні дошкі, ні крэйды. Настаўнікі з'яўляліся зранку і да абеду. Найбольш мне падабалася беларусіца. Яе пышныя каштанавыя кудзеры, высокія пульхныя грудзі і ахайная пругкая дубка паднімалі ўзровень валодання матчыны. У 7 класе замест яе выпаўзла нейкая грымза, што дагэтуль сядзела ў дэкрэце. І мая любоў да белмовы лопнула, быццам лямпа ў клазеце. Канстытуцыя англічанкі не дазваляла знімацца на 5-й паверх. Таму на ангельскую я хадзіў у суседні дом. Мы займаліся ў пракуранай кухні, куды час ад часу заходзіў яе сын, дужы чырванатвары дзяцюк. Мы неаднойчы гулялі з ім у нарды альбо ў даміно. Вось такое віно любіла музычка. Яна заўсёды разлічвала на 3, але часцей заставалася на самоце. І музіцыравала на баяне, часам форте, а часам п'яна. Карацей, курс навук быў вясёлы. 9 гадоў прамільгнулі нібы ў ва сне. Я не хадзіў у школу. Яна прыходзіла да мяне. Зірні ўгару. Зірні ўгару. Там неба высокае, хоць на дварэ зіма. На галінках каралі ліловыя. Зірні ўгару. Не бойся ляснуцца долу, як гэтая кропля. Прызнайся сабе, што не ўмееш падаць, бо развучыўся ўставаць. Памятаеш, як у маленстве ты падаў і не баяўся, смяяўся, бегучы па лужынах, пазіраў на аблокі, і яны усміхаліся з гары. Яблыкі. Падаць яблыку, з яблыні, з кошыку, з рук дзіцячых на брук, падаць яблыку, сарванаму, збітаму, стралою працятаму, падаць яблыку, у гной, у траву, еве ў руку. Падаць яблыку. Ты хочаш яблык, каб пах зямлёю, травой і дажджом. І я знайшоў такі, румянашчокі і даўганогі. Толькі з яблыні.
А гэты верш, наступны верш пісаўся ў 14 годзе, калі моя старэйшая дачка мела, ну, можа, пару месяцаў. І што цікава, гэты верш сёння таксама гучыць і таксама актуальны. Я там, правда, некаторыя словы пазамяняў. Напрыклад, памяняў вірус эболы на коронавірус, і атрымалася не горш, мушу вам сказаць. Дажынкі. Спёка каталізуе закіпанне крыві. Выходзіш з вады, і яна з цябе. Дачка засвоівае новыя гукі. Кугукае і перакульваецца на бок. Выплёўвае сусолку і не хоча нічога слухаць. Задуха даймае не толькі яе. Нават сонца не ведае, што рабіць і куды падацца. І час ад часу хаваецца ў аблоках. Ці то ад спёкі, ці то ад сораму. Нашчадак будаўнікоў вялікай кітайскай сцяны, што гандлюе ў жданах вентылятарамі, уздае хвалу нябёсам, бо штодня прадае больш за 500 асобнікаў. А ў астатнім збіты ўжо неістотна кім Боінг, перастрэлкі ў сектары газа, коронавірус, дэманстрацыі сексуальных меншасцяў, арышты карупцыянераў на далёкім усходзе, барацьба за ўраджай і фальсіфікацыя лічбаў аб умалоце, між іншым не першая і не апошняя фальсіфікацыя, дарэчы, не толькі ў галіне сельскай гаспадаркі. Злосны крадзеж паўлітра піва ў сельмагу, вёскі, новыя гольцыцы за педрвыдрышчынскага сельсавету. І яшчэ шмат падзей адыходзіць на апошні план. А на гэтым, шаноўныя гледачы, мы развітваемся з вамі. Прагноз надвор'я ўжо неістотны, бо спраўдзіць яго верагоднасць ужо ніхто не зможа. Бывайце, але нездаровыя, проста бывайце. І светлая нам усім памяць. І апошні верш на сёння называецца ён усяго найлепшага. Ні табе мора, ні гары, туман, ды хмары, ды вятры. Ляжыш парою да гары і разважаеш. А гары яно ўсё гарам. А можа к чорту ўсё стары, скруціць адсюль у 5 Рым. Бывай, всего, wszystkiego. Вісогяру. Дзякуй вялікі.